Здравствуйте, рад вас приветствовать. Фестиваль Тутака, городок под Белостоком. Собралось шмат белорусов. Вместе со мной Артем Брухан, мой коллега. Мы обычно с вами встречаемся по выходным. Сегодня у нас была дискуссия. Польша, 1989 год, круглый стол. Возможен ли такой сценарий в Беларуси? Но это потом. Сейчас, как мне кажется, не знаю, как, Артем, вы считаете, может открыться реальное окно возможностей. По крайней мере, к этому все идет. Посмотрите, как Украина очень системно применяет дальнобойные санкции вглубь России. 40% потеря производства нефтепродуктов. Да? Лукашенко там пытается чем-то помочь, они просят Индию, Индия отказывает. Да? Уже начинаются проблемы там с поставками продуктов, как дальше будет работать транспорт и так далее. Как вы считаете, вообще, куда будет развиваться ситуация? Я убежден, что ситуация будет развиваться дальше, Украина не остановится, и давайте ждать 4 августа. Это как бы точка, когда Зеленский говорил 40 дней для принуждения Путина к диалогу. Я допускаю, что к 4 августа мы выйдем как бы на пик, мы увидим и действия стороны Украины, и очень креативные действия. Я думаю, еще не все задействовано. И это то самое окно возможностей, которое мы как бы обсуждаем и здесь с вами, и на дискуссии прозвучало. Вот была горячая, мне кажется, очень дискуссия. Посмотрите обязательно. Мне кажется, все вещи, которые сейчас происходят, очень сильно влияют, вот, что будет в ближайшие 3-4 месяца. Подпишитесь на YouTube-канал, пожалуйста, поставьте лайки, поддержите нашу работу. Ну, кстати, еще в дополнение. Вот сегодня же была информация, сколько в Азовском море, в Черном море уничтожено уже танкеров, да, там более 150 единиц. Мадьяр, да, Броуди, командующий беспилотной системой Украины, удалось уничтожить. Но это вообще, они фактически, смотрите, сейчас выведут из строя, там, условно говоря, 50, 60, 70% нефтепереработки в Российской Федерации, ограничат экспорт Российской Федерации, Россия не сможет получать доходы от продажи нефти, и у них начнутся системные проблемы. И это все в преддверии 20 сентября выборов в Государственную Думу. Да, посмотрим. Политические, любые выборы — это нестабильность политическая, даже в Думу. А что Лукашенко? Затих Не, он и поехал в ждет. Коровники. Да, когда критическая ситуация всегда. Белорусы, ведь Лукашенко, как только напряжение, он сразу же едет в Коровники. Не, я с уважением отношусь к тем, кто работает в сельском хозяйстве, и бабушки и дедушки с деревни, да, ну вот просто у него такая система, да, едет сразу же в Коровники. Если что-то, да, если какая-то очень сложная ситуация, лучше переждать. Но это, кстати, его излюбленная тактика — переждать, наблюдать, дожидаться. Но вот если он дальше так дожидаться будет, может произойти и в России обвал, и у него. Кстати, обсудим, может быть, в следующий раз. У меня сейчас украинские журналисты постоянно спрашивают о том, кто вместо Лукашенко. Если не будет выполнять условия России, кого Россия приведет к власти, может ли быть внутренний переворот. То есть украинские журналисты, мне кажется, это тоже не специально, очень системно это спрашивают. Ну что, дискуссия действительно интересная. Там вначале говорит коллега мой, посол Польши в Грузии, в Беларуси, Мариуш Машкевич, а потом уже там начинается такая живая дискуссия и за, и против. Пожалуйста, не переключайтесь, посмотрите, напишите ваши комментарии. Может быть, прямо сейчас тоже перешлите видео друг другу, поставьте лайки. Спасибо, что смотрите наш YouTube-канал. Добрый дзень, паважанае спадарства. Дзякуй вялікі, што далучыліся да панельнай дыскусіі, якая зараз у нас адбудзецца. Панельная дыскусія прысвечана гісторыі польскага круглага стала і ці патэнцыйны перанос гэтай гісторыі, гэтага падыхода да сённяшняй Беларусі. Ці магчымы круглы стол у Беларусі. І каб доўга не зацягваць час пра кантэкст, я, можа, адразу перайду да пытанняў. І першае пытанне я бы хацеў задаць гаспадару Марыушу Машкевічу. І пытанне гучыць наступным чынам. Круглы стол адбыўся ў 1989 годзе, і калі б вам у 1987 годзе, у канцы, напрыклад, 87 года сказалі, што ў 89 годзе адбудзецца круглы стол паміж камуністычнымі ўладамі і прадстаўнікамі салідарнасці, што б вы пра гэта сказалі, і ці адчувалі вы тады ўжо нейкія сігналы таго, што патэнцыйна такі круглы стол ці нейкі дыялог палітычны ў Польшы магчымы? Павел Латушка задаў мне такое пытанне таксама. Як вы бачыце магчымасць такога круглага стола у Беларусі зараз і можете параўнаць сітуацыю? Я зараз адказаў тот момент jakby ekspromtem, что у тот час, jak ja był młodym człowiekiem i частка moich коллег brała udział, to nazywało się pod stół
młodzieżowy. Такой, tak. I Janek Rokita tam był mój sabr z takiego движения, z takiego ruchu Wolność i Pokój. I nam kazało się to czas, że no, trzeba rozmawiać, trzeba dialogu, trzeba mирным, покойовым таким способом завершивать эту коммунистическую систему. После долгих годов и того, как я видел процесс трансформации в нашей краине, я бы решил сегодня не размовлять с коммунистами, с Ярузельским, с Кищаком. Но это там та ситуация, она была совсем другая. Дякую вялікі за расповед. Я разумею, што бы у 87-м годзе таксама не было гэтага бачна, да, то бок, умоўна кажучы, на той момант все ж таки працягваліся рэпрэсіі і на той момант таксама гэта не было бачна. Дзякуй. І тады наступнае пытанне у мяне гаспадара Еўгена Мапы. Я ведаю, мы з вами размаўлялі перад панельнай дыскусіяй, што вы падкрытыкоўваеце гэтую ідэю, але можа тут такі трошки гістарычны, как бы, ваш досвід, як вы тады рэагавалі на гэты працэс і як вы бачыце ці магчымы ўвогуле ў Беларусі прадпасылкі для такога круглага стола? Не сёння, можа завтра, можа паслязаўтра. Для мяне пытанне, як гэта адбываецца. Слухайце, хто будзе з тым? Для мяне, напрыклад, гэта і так кіну, і тут згодны з аўтарам, што піша, што, напрыклад, каб у выпадку беларускай, калі значыся у парадыгмаце міграцыйным, то, напрыклад, тым аўтарытэтам, пад якога аўспіцыямі можа рабіць круглы стол, але гэта не замеша з валкі год, такую ролю маральную, а тут справа ролі маральнай, можа ўзяць на сябе Беларуская Народная Рэспубліка. Івонка Сурвіла і Беларуская Народная Рэспубліка, і пад яе аўспіцыямі правесці, аб'яднаць да размоваў менавіта круглы стол. Гэта адна з маіх такіх рэчаў, якія прыходзяць, бо на сённяшні момант гаспадар Павел, прабачце, але калі вы, ці гаспадар Брухан, будзеце прапанаваць круглы стол і будзе толькі 3, а там ўзяць усе падзелы кааліцыі, якія ёсць, о tutaj, хто є за круглым, быў я старшыні Координаційної ради, то не ты я. Все адразу скажуць, што Координаційная рада не можа быць тым, пад якіх аўспіцыямі гэта адбывацца. Судзяць, і все будуць прыводзіць вынікі галасавання, колькі людзей галасавала у выбарах на Координаційную раду. Гэта абсолютно адпадае. Мы павінны быць у такіх справах вельмі цвёрдымі палітычна рэалістамі. Можна сабе марыць, што мы можам зрабіць, але па зямлі трэба ступаць згодна з фактамі. І калі яшчэ гаварыць пра тую ролю, гэта дзе яго прыводзіць. Калі мы лічым, што ўсё будзе адбывацца пад міжнародным нейкай кансэнсусе і пры міжнародным тым, гэта шлях, думаю, пустую. А калі я пачуў, што сёння, учора гаспадар Брухан заявіў, што вось прыклад, ад нас абнадзейвае венесуэльскі прыклад, што там распачынаецца круглы стол мае быць. Ну, то я хочу сказаць, што я жадаю поспехаў адсочваць толькі венесуэльскі круглы стол, бо, па-першае, самая галоўная асоба ў венесуэльскім круглым столе, лаўрэатка Нобелевскай прэміі, не дапушчана вяртацца праз амерыканскія сілы, не дапушчана вяртацца у Венесуэлю. Так што я вельмі прасіў бы больш разлічваць на наш унутраны тым, чымсьці на міжнародную сітуацыю. Міжнародная сітуацыя змяняецца ў сённяшнім свеце геапалітычным вельмі хутка, і яна, беларусы, Беларусь не ёсць у тым, каб зараз у змозе развязаць з адным махам палітычны фактар. Чым даўжэй Лукашенка, тым вось прапановы круглага стола будуць неатракцыйнымі для моладзі, якая ўзрастае. Даўжыня жыцця Лукашэнкіго кіравання абазначае
радикалізацію молодого покоління, для яких слово «круглий стол» буде анахронізмом. Бо вони добре відають, що в виніку круглих столів будуть відбуватися тільки ошуканства і поділ влади, і разом поділити владу. Круглого стола у такій ситуації, яка зараз є з білоруською політичною сферою і діаспорою всередині країни, це є, на мою думку, нереальне. Дякую вялікі, така палітычная прамова атрымалася, не толькі экспертная. І я думаю, што ўжо тут неаднойчы прагучала прозвішча гаспадара Павла Ватушкі, таму я думаю, што дам магчымасць яму адказаць, але пры гэтым задам і пытанне, што вось мы пачулі, няма сілы ў дэмакратычных сілаў, няма нейкага войска вызвольнага, няма там чагосьці яшчэ, і гэта мы ніяк не ўплываем на сітуацыю. Але, паўтаруся, я ўжо прыводзіў кейс Венесуэлы, я пачуў крытыку, але так ці інакш там ўжо распачынаецца палітычны дыялог. І давайте паглядзім, калі дапусцяць Машаду да яго, ці ўжо пад новыя выбары. І вяртаючыся да базавай размовы, а кантэкст, ўсё ж такі кантэкст расійска-украінскай вайны, ён вельмі важны. І я думаю, што менавіта кантэкст расійска-украінскай вайны можа паўплываць на патэнцыйны круглы стол у Беларусі. Ці вось, гаспадар Павел, лічыце вы гэта так комплексна, кантэкстна, ці ўсё ж такі ёсць асобныя шыкі? Я хотел передусім подякувати організаторам Тутака Павлу Станкевичу за фестиваль, за магчымасць правесці дискуссию, за усіх тых, хто прыняў наше запрашэнне Народное антыкрызіснае управлінне прыняць сёння ў дыскусіі па круглому столе, і старшыні нашай коаліцыйнай рады Артему Брухану, які з'яўляецца адным з галоўных аўтараў і рухавіком гэтай ідэі круглого стола. Я думаю, што першае пытанне, на якое мы павінны адказаць, сапраўды, ад каго залежыць правядзенне гэтага круглого стола? Ад беларускага народа? Так. Ад Лукашэнкі? Напэўна. Адкажам на пытанне, ці Лукашенко сёння захоча сесці за круглы стол? Я на гэтае пытанне адкажу адмоўна. Не захоча. Таму і было пытанне, мне здаецца, спадара Брухана да спадара амбасадара Марыша Машкевіча, а ці ён верыў у 1987 годзе, што ў 1989 годзе адбудзецца круглы стол, за якім будзе сядзець Ярузельскі і Кішчак, міністр унутраных спраў, можа хто не ведае, Ярузельскі это былы прэзідэнт Польшы, кіраўнік партыі ў той час, а Кішчак міністр унутраных спраў, які адказваў за масавыя рэпрэсіі ў Польшы, за забойствы. І я думаю, што хутчэй за ўсё вы адказалі не, вы не верите. Так і сёння, спадар Вапа, вы можете не верыць, але гэта не азначае, што праз 2 гады, альбо праз год, а можа праз 3 гэты круглы стол не адбудзецца. Ці нам варта пра гэта казаць? Варта. Ці варта нам у гэта інвеставаць? Напэўна, варта. Бо у нас ёсць вельмі вялікая праблема. Праблема гэта сусед Расійскай Федэрацыі. І калі мы уяўляем сабе пратэсны рух, нават на чале з Івонкай Сурвілай, уяўляем сабе старшыня рады БНР на чале пратэснага руху, і мы падымаем рэвалюцыю ў Беларусі, то адразу ў Беларусі укрочаць расійскія войскі. Бо у адпаведнасці з дамовай гарантыях, стратэгічных гарантыях бяспекі, артыкул 5, вельмі цікава, як і ў НАТО, артыкул 5, расійская армія мае права увайсці на тэрыторыю Беларусі для падаўлення пратэстаў. Таму фактычна Лукашенко, падпісваючы гэтую дамову, заблакаваў нам магчымасць рэвалюцыі. Гэта не азначае, што гэта нельга зрабіць, што мы не зробім гэтага. Я не адмаўляю гэтага сцэнару, але мы проста павінны ведаць гэтую пагрозу. Якія ёсць перадумовы для круглого стола? Паглядзіце, колькі беларусаў дэпартавана з краіны. Гэта сотні тысяч, гэта мільён беларусаў дэпартаваных, якія знаходзяцца за мяжой. І гэта не толькі сам факт, што сёння яны, можа, тут сацыялізуюцца, мала прыязджаюць на фестывалі, удзельнічаюць у культурных мерапрыемствах, але это факт таго, што палова іх сем'яў засталося ў Беларусі. Гэта падзеленыя сем'і. І ўсе мы церпім з гэтага. Ну, погодитесь, мы терпим с того факту, что наш родный, близкий, брат, сестра, матуля, бабуля знаходятся там, у когосьці дети, у когосьці бацькі. Мы терпим. Это фактор, які з'яўляецца перадумовай. Гэта немагчыма забыць. Далей. Мы бачым стомленасць грамадства, у тым ліку ад кіравання Лукашэнкі. 32 гады стомленасць існуе. Негатыў
негатыўныя адносіны да яго існуюць. І я не думаю, што тут мы павінны пераконваць, што ён у дэмакратычных выбарах ніколі не выйграў у Беларусі. Так што стомліваць ад яго ёсць. Ёсць напружанасць у грамадстве, звязаная з неспыняемымі рэпрэсіямі, колькі людзей у турмах і колькі саджаюць. Сёння зноў палітвязнямі прызналі колькі 11 асобаў, да? Вясна прызнала. Стагнацыя ў эканоміцы. Усе нашы эканамісты незалежныя прагназуюць, што эканоміку Беларусі бліжэйшыя 10 гадоў чакае стагнацыя. Яна будзе звязана з чым? З скарачэннем насельніцтва. У нас драматычнае скарачэнне насельніцтва. Паглядзіце, якая у нас раждаемасць, да? 100 тысяч нараджалася дзяцей, зараз 50 тысяч нараджаецца. Гэта на працягу 10 год. Што далей будзе з рынкам працы? Не будзе інвестыцый, не будзе новых тэхналогій. Так што эканоміка будзе запавольвацца, альбо она просто будзе плысці ў тых варунках, якіх не дазваляюць развівацца. І ёсць вайна. Давайте не забываць пра гэты фактор. Рэальны фактор вайны. І тут у гэтым нават сцэнары круглага стола давайте не спісваць з роляў Украіну. Бо Украіна, як і Еўрапейскі Саюз, зацікаўлены ў тым, каб Беларусь была дэмакратычнай краінай і гарантавала бяспеку з пункту гледжання межаў для Еўрапейскага Саюза і межаў для Украіны. Як гэтую бяспеку забяспечыць? Паверыць зноў Лукашэнку? Я думаю, што ўжо ніхто не паверыць Лукашэнку не больш, толькі праз дэмакратычныя змены. Значыцца, аслабленне Расіі мы прямо бачым з вами on live, у прамым эфіры сёння, як знішаецца ўся інфраструктура расійская нафтаперапрацоўцы. Reuters учора падаў, 40% зменшылася падача прадуктаў, нафтапрадуктаў на расійскі рынок. А калі заўтра будзе 80%, а што адбудзецца напярэдадні 20 верасня у выбараў у Дзяржаўную Думу? Окей, не адбудзецца до 20 верасня, до конца года. Калі Украіна і так далей будзе моцна, эфектыўна наносіць свае санкцыі ўглубь Расійскай Федэрацыі. Так што немагчыма капіяваць сітуацыю Польшы. Мы пра гэта не кажам спадар ВАПа і спадар амбасадар. Не, мы кажам, што тут могуць быць іншыя прычыны. Далей, якая тэма можа быць круглага стола? Я думаю, для нас самая галоўная тэма, ідзе нам знайсці трэба паразумення з часткаю номенклатуры, я перакананы з большую часткаю номенклатуры. Гэта незалежнасць. Каб не страціць незалежнасць. І тут я, як былы чыноўнік, як член урада, амбасадар, я перакананы, што абсалютная большасць дзяржаўных службоўцаў высокага ўзроўня хочуць, каб Беларусь была незалежнай дзяржавай. Наступная тэма, якая нас аб'ядноўвае, не дапусціць вайны. А вось як тут дапамагчы, напрыклад, рэжыму не ўцягнуцца ў вайну? А вось гэта і быў бы сцэнар супраць уваходжання расійскай арміі. Збіраецца круглы стол, дзе адбыцца, гэта таксама важна, конечно, лепш, каб это было ў Беларусі, і абмяркоўваем разам, што у нас есть агульнанацыянальная згода, каб Беларусь не была ўцягнута ў гарачую фазу вайны. І тады нават у Лукашэнку з'яўляецца аргумент для Пуціна. Глядзі, у мяне нават і дэмакратычныя сілы, і гэта беглая апазіцыя таксама супраць вайны. І гэта для яго быў бы шанец. Конечно, галоўнае, круглы стол же не толькі для гэтых двух пытанняў. Пытанняў транзіта. Гэта будзе самае складанае, што можна было бы дамагчыся. Лукашенко хоча правіць, панаваць до конца сваіх дзён. Ён хоча перадаць уладу Мікалаю Лукашенко, да? Але можна разглядаць сцэнар, напрыклад, датэрміновых парламенцкіх выбараў. Ну, можна ісці крок by крок. Якія інструменты? Вы казалі, што вось тады былі моцная пазіцыя спадар амбасадар свету. Арганізацыя Аб'яднаных Нацый дапамагала. Так, а нам не дапамагае. Ну, толькі што добра працуе спецдакладчык па правах чалавека, пастаянна робіць гэтыя справаздачы. Але ёсць самыя моцныя санкцыі за ўсю гісторыю Европы у адносінах да Расіі і Беларусі. Будем казаць у кантэксце Беларусі. У Еўрапейскага Саюза ёсць залатая санкцыйная акцыя. І Лукашэнку, каб уратаваць эканоміку, а што будзе адбывацца ў Расіі? У Расіі, вось тут спадар Кныровіч можа пацвердзіць, а можа запярэчыць, у Расіі будуюцца прадпрыемствы дублёры. Кітайцы разам з рускімі будуюць зараз трактарныя заводы, будуюць КамАЗ, пачынае вытворчасць БелАЗа, значыцца, далей Белшыны, дублёр з'яўляецца ў Расійскай Федэрацыі. Ён выбраў стратэгічна памылковую палітыку. Ён зараз канкуруе з гатовымі кітайскімі таварамі, а заўтра ён страціць рынок, бо там будзе імпартазамяшчэнне, праграмы па імпартазамяшчэнню. Ён гэта не паспее. Значыцца, пазней інструменты ціску, зноў жа сказаў, Украіна. А, дарэчы, у Еўрапейскага Саюза ёсць адпаведныя Council Conclusions. Гэта рашэнне Еўрапейскага Саюза 2024 года, і ў пункце 10 Council Conclusions напісана, што Еўрапейскі Саюз дамагаецца ад так званых уладаў
Беларусі распачатку інклюзіўнага дыялога з грамадствам. Так што у нас з Брусселем абсалютна аднолькавая пазіцыя. І таму, калі мы як кабінет, у нас это не пазіцыя латушкі, это пазіцыя аб'яднанага пераходнага кабінета, это пазіцыя офіса. Зараз мы будзем выносіць на разгляд Координаційнай рады. У нас это агульная пазіцыя ўсіх дэмакратычных сіл. Ну і грамадская думка. Дарэчы, я не памятаю, сацыялагічныя апытанні ўжо двойчы рабіліся, і па сацыялагічных апытаннях спачатку, калі яшчэ не было нават інфармацыі пра круглы стол, 25% беларусаў выказалася за, а зараз там до 49 дайшло. Там 35-40. Да, 35-40%. Гэта яшчэ не мае інфармацыйнай кампаніі. Я перакананы, большасць беларусаў бы хацела бы сесці і дамовіцца. Конечно, шмат будзе, як правільна вы казалі, спадар Вапа, спадар Машкевіч, будзе залежаць ад пазіцыі Еўрапейскага Саюза і грамадскай думкі. І я згодны з Артёмом Бруханом, што варыянт Венесуэлы гэта рэальны, сённяшні, практычны прыклад. І давайте вельмі актыўна сачыць, як там будуць развівацца падзеі. І я перакананы, што Мачада, вось магу на заклад з вами спадар Вапа па-сяброўску пайсці, будзе удзельнічаць. Да, будзе удзельнічаць. Нет, Артём пагаліўся. Будзе удзельнічаць у дэмакратычных выбарах у Венесуэле. Будзе, я ў гэтым перакананы. Чаму она зараз не паехала? Ну так, яна парушыла там нейкія камунікацыі з амерыканцамі. Ну і апошняе. Так, круглы стол у Беларусі. Да. Вось, а давайте уявім такой сцэнар. Заўтра адбываецца Мінск-3. Саміт міру по заканчэнню вайны. Ну гэта хоча Лукашенко. Так, ну напрыклад, і гэта адбываецца. І ў той самы дзень круглы стол. У той самы дзень, у адзін дзень, разумееце? І вось гэта наша задача як палітыкаў. Разумееце, мы можам тут дыскутаваць. А вось наша задача прапанаваць еўрапейскім партнёрам тыя сцэнары, якія адпавядаюць нашым нацыянальным інтарэсам, і пераканаць, што яны адпавядаюць і іх інтарэсам. І адначасова можна вырашыць праблему вайны в Украіне, Расіі супраць Украіны, і адначасова вырашыць глыбокі ўнутрыпалітычны крызіс у Беларусі, бо бяспечная Беларусь гэта стратэгічны інтарэс Еўрапейскага Саюза і Украіны. Дзякую. Дякую вялікі. Такі две палітычныя прамовы дыскусіі прагучала. Бачце, я аплодысменты забраў. І я зараз перайду да Стасі. Стася, калі ласка. Ну вось мы пачулі такую прамову у падтрымку круглага стола, пачулі і скептычныя падыходы. Ну калі не круглы стол, ось якія сцэнары, твоё меркаванне, могуць быць іншыя? Калі не круглы стол, не палітычны дыялог. Што гэта можа быць і ці гатовы мы да тых сцэнараў? Круглы стол з'яўляецца, безумоўна, ідэалагічным працягам таго мірнага пратэсту, які мы распачалі ў 2020 годзе. Мы разумеем, што і тое, як на сённяшні дзень выглядае стан беларускіх добраахвотніцкіх фармаванняў ва ўкраіне, і тое, як скончыліся нашыя пратэсты, што агулам у беларусаў на сённяшні дзень няма высокага патэнцыяла для сілавога пратэсту. І як бы нам гэта камусьці, мабыць, бы марылася, кагосьці гэта пужае. Для гэтага няма і на сённяшні дзень шанец на тое, што заўтра ў Беларусі адбудзецца сілавы захоп улады, ён яшчэ меншы, чым шанец на круглы стол. Наша задача быць гатовымі да розных сцэнароў. І я асабіста абіраю круглы стол як мірны, як тое, што хутчэй за ўсё дапаможа захаваць жыцці беларусаў у першую чаргу. Так што гэта мусіць быць наш паслядоўны шлях да дэмакратыі. Ён хутчэй за ўсё даўжэйшы, але ён і найменш стратны для людзей. Дзякуй вялікі. Зараз пытанне да спадара Олега Латышонка, звязанае з гісторыяй, палітычнай гісторыі Польшы. Ці былі на той момант унутры камуністычнай партыі, умоўна кажучы, ці прагматыкі, ці тыя людзі, тыя сілы, якія разумелі, што такі шлях найлепшы, і якім чынам яны маглі пераканаць кіраўніцтва. І на ваше меркаванне, ці ёсць такія сілы у беларускай номенклатуры, ці ўвогуле яны існуюць? Ja prosta tak sama думаю, jak gospodar, ambasador, jaki siedzi w Połaszczy. Хочу сказать, что все, что в истории здарилося при моем житті, была для меня несподіванка. І тому я собі уявляю кожний сценарій, причому нехай буде і круглий стол, як один зі сценаріїв, але
tak samo inne prosto mogą być takie już, no to tak może zatreścić się już. Ja nawet już został jak stara jakaś babula, że to śmieją się думать i powtarzać, tylko nie było wojny. A co będzie, naprawdę każdy wariant możemy i trzeba do każdego przynajmniej moralno podrytować. Дякую вялікі. І сапраўды, калі мы кажам пра круглы стол, дыскутуем, мы бачым розныя пазіцыі, розныя погляды, і заўсёды я пагаджуся з тэзісам, што нельга ўзяць проста гістарычны досвед Польшы і перакласці 100% на Беларусь. Сітуацыя змянілася, тэхналогіі змяніліся, палітычны кантэкст, геапалітычны кантэкст, усё рознае, але мне падаецца, ва ўсіх транзітах падобнага кшталту мірных, круглый стол у Польши, круглые столы у ГДР, транзит улады у Испании. Заўсёды была одна важная рэч, гэта готовность до гэтага палітычных эліт, як апозіцыйных, так і ў першую чаргу номенклатурных. Умереныя гэтыя людзі, можна іх называць прагматыкамі, по-рознаму, але так ці інакш, две часткі грамадства, прадстаўнікі розных частак грамадства прыходзілі да гэтага дзеля забеспячэння ці сваіх інтарэсаў, ці забеспячэння незалежнасці і міру ў дзяржаве. І таму я, можа быць, таксама гэта будзе да ўсіх панелістаў такое пытанне. Я спадару Олегу задаваў, але я думаю, што, можа быць, таксама іншыя выкажуцца. Ці лічыце вы, што унутры рэжыма зараз ёсць такія групы, якія патэнцыйна, ну, калі не пры Лукашэнкі, але калі там штосьці з ім стане, будуць гатовыя для запуску такога працэсу. Да, до речі, може хтось з присутніх не ведає, що Цертель уже отказывал на эту ідею круглого стола, старшиня КГБ Беларуси. И он сказал, что там беглые нам пропонуют, Майдан? Да, ну отказ мы отказали, что не, мы не пропонуем Майдан, мы как раз таки пропонуем, при своей повазе до Майдана украинского, мы как раз таки пропонуем діалог. Бо я ще раз повторюся, весь знакові такі моменти свого першого виступлення, що із домова з Російської Федерації, яка, на жаль, дає право російській армії увійти на територію Білорусі, подавити будь-який протест. Я ще що підсумовуючи, по-перше, ми політики, і ми не можемо сидіти і чекати, що труп нашого ворога пропливе по речці тут, ну не тут, там, за межою. Да? Ми повинні рихтуватися до конкретних політичних ситуацій. Ми бачимо, що зараз, в ближайший час, магчыма, гэта не на 100%, магчыма, може відкритися в окно магчимостей. І ось коли воно відкриється, ми повинні вже мати гэты сценар. Знову ж таки, і Ярузельський не готовий був проводити круглий стол, і Лукашенко сьогодні не готовий. Невідомо, що відбудеться, коли відкриється гэта в окно магчимостей. Що тичиться про еліти, відказуючи на питання Артема, я би, як були чиновник, поділив їх на 3 частки. Є продержавні еліти, про які виступають за незалежність, і гэта абсолютная большасць беларускіх дзяржаўных эліт. Частка з іх, і у іх яна, ну, меншасць, я веду, я не буду называть прозвішча, яны да гэтай пары члены ўрада, і мы неаднойчы гэта абмяркоўвалі ў прыватнай атмасферы, яны і прадзяржаўныя, і праліберальныя, то есть яны за дэмакратычныя каштоўнасці і з нацыянальным нават акрасам, нацыянальным элементам, падтрымцы нацыянальнай культуры, мовы, беларускай гісторыі і гэтак далей. Ну, вось, глядзіце, мы зараз спрабавалі на Грунвальдзе сцяг бел-чырвона-белы усталяваць. Нам не ўдалося, але я тады ўзгадываю, што я амбасадарам Беларусі ў Польшы падпісываў дэкларацыю аб тым, што Грунвальд з'яўляецца нашай гістарычнай сумеснай спадчынай разам з віцэ-прэм'ерам Польшы Анджеем Леперам у 2006 годзе, а пазней у 2010, як міністр культуры, фінансаваў нават збор харугваў у падляшскім воеводстве, якія, ну, гістарычная рэканструкцыя была, якія рушылі пазней на Грунвальд. І як міністр я з рэспубліканскага бюджэту, з дзяржаўнага бюджэта мог гэта профінансаваць. Так што і гэтыя чыноўнікі, яны там засталіся, які мне не пярэчылі, не ставілі мне падножкі і падтрымлівалі, і Міністэрства фінансаў гэта ўсё падтрымлівала, разумееце? Ну і ёсць трэцяя частка пра расійскія эліты. Гэта велічэзная памылка Лукашэнкі. Тое, што ён праінвеставаў у тое, што ў яго шмат інвелігаваных Расійскай Федэрацыі знаходзіцца ва ўладах Рэспублікі Беларусь. Гэта праблема. Калі я таму часта кажу, Цертель, КДБ, вось калі ён глядзіць гэтую трансляцыю, вы што з намі
вядзіце барацьбу. Мы ж за дзяржаву, мы за незалежнасць, вядзіце барацьбу з прарасійскімі элементамі. Вось гэта галоўная праблема, і вось яны будуць галоўнай перашкодай для круглага стола. У гэтым я перакананы. Дзякую. Дякую вялікі. І падсумоўваючы дыскусію, я думаю, што мы ўсе пачулі некаторыя рэчы, якія у кожным адказе кожнага спікера яны прагучалі. І першая базовая рэч, конечно же, гэта аслабленне России. Гэта базовая рэч. Другая рэч, якую я пачуў, можа, у кагосьці больш артыкулявана, у кагосьці менш, гэта гарантыі бяспекі для службаў і номенклатуры. Гэта тое, без чаго таксама складана сабе ўявіць патэнцыйны круглы стол. І трэцяе, гэта суб'ектнасць дэмакратычнага руху. Хтосьці павінен быць за гэтым круглым столом з боку дэмакратаў. Хто гэта будзе, як будзе фармавацца дэлегацыя, гэта наша наступная праца. Гэта абмеркаванне грамадскае, выпрацоўка пазіцыі, з чым мы ідзем на гэты круглы стол, як мы бачым выхад з гэтага палітычнага крызіса. І мне падаецца, сённяшняя дыскусія, яна вельмі класна прадэманстравала тое, што некаторыя рэчы, якія ў той час гістарычна былі натхняючымі, праз 20-30 год будуць вельмі моцна крытыкавацца. Але так ці інакш, неспадзянкі, яны адбываюцца ў гісторыі. І вельмі крута, калі мы частка гэтых неспадзянак. Дзякуй усім вялікі за тое, што прынялі ўдзел. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, што даглядзелі гэтую дыскусію да канца. Пастаўце, калі ласка, лайкі, падтрымайце нашу працу. Ваша падтрымка нам вельмі важная. Мы не здаемся, мы працягваем змагацца. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!